калегаў з радыёрацыя, як першых назову. Ёсць сайт, ёсць магчымасць слухаць праз інтэрнэт. Яны даступныя ў Фейсбуку, у Інстаграме. Там таксама з'яўляецца інфармацыя з Беластотчыны пра беларускую прысутнасць тут, пра беларускую супольнасць. Напэўна, тыднёвік Ніва, як такі найстарэйшы, найбольш шанаваны. Сябры з часопіса, гэта штомесячнік. Напэўна, гэта беларуская перадача на ТФЛП Беласток. Перадача называецца «Беларускі тыдзень». І там у відэафармаце можна паглядзець, як выглядае гэтая кандыцыя беларускай прысутнасці на Беластотчыне. Перадача пад знакам пагоні на апошнім месцы змясціў, але думаю, што не менш цікавыя гэтыя перадачы. Такім чынам, ёсць што пачытаць, паглядзець, паслухаць.